Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Софію Кавалеўскую. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце, калі ласка, пра род Кавалеўскіх. Род Кавалеўскіх – гэта таксама беларускі шляхецкі род, але Софія Кавалеўская, яна была з роду Корвін-Крукоўскіх, таму што яе дзявочае прозвішча Софія Корвін-Крукоўская. Гэта ўвогуле такі старажытны род, які паходзіў яшчэ 16 стагоддзя, які ўтварыўся шляхам стварэння сям'і з роду Корвінаў і з роду Крукоўскіх, гербу сляпы воран, якія на працягу доўгага часу неслі дзяржаўную службу ў Вялікім княстве літоўскім. Але вось сама Софія Кавалеўская, яна нарадзілася ўжо ў Маскве, таму што яе тата быў на расійскай службе, вайсковец быў, генерал. Ён перасяліўся ў Расію, увогуле ён ездзіў па розных мясцовасцях Расіі, і там якраз вось у адной з такіх ягоных кватэраў і нарадзілася ягоная дачка Софія. Ну, таксама у яе была старэйшая дачка Ганна і яшчэ малодшы брат. Андрусь, 19 стагоддзе. Такая з'ява, як жанчына ў навуцы. Сапраўды была незвычайная з'ява, таму што пры яе жыцці, а яна пражыла 41 год, яна жыла ў другой палове 19 стагоддзя, жанчынам увогуле забаранялася слухаць лекцыі ў многіх еўрапейскіх універсітэтах. Напрыклад, у Берліне жанчыны нават не маглі прысутнічаць на лекцыях, у Петербургу не маглі прысутнічаць. І ў гэтым моманце яна прабівае проста сабе дарогу. Яна была чалавекам вельмі мэтанакіраваным. Разам з тым яна была настолькі таленавітай, што імкнулася хаця бы нейкім чынам прыватныя курсы матэматычныя засвоіць. Быў такі выкладчык странналюбцаў у Петербургу. Ён ёй проста даваў асабіста ёй урокі. І вось гэта быў адзін з такіх момантаў, калі яна сказала, што я хачу стаць прафесарам. Яна стала першым прафесарам жанчынай Расійскай імперіі. Першы матэматык. І ў гэтым сэнсе мэтанакіраванасць, талент і пасвячонасць навуцы зрабілі сваю справу. Асабістыя якасці Софіі Кавалеўскай. Яна была чалавекам, які умеў пасвячацца пэўнай справе і умеў даводзіць справу да канца. Напрыклад, яна была рознабакова адукаванай, і калі яна працавала ў галіне матэматычных навук, яна звычайна пачынала і заканчвала пісаць кнігі. Калі яна была ў літаратурнай творчасці, таксама выйшла некалькі яе літаратурных такіх твораў, публіцыстычных твораў, усе гэтыя творы завершаныя. Яна таксама была чалавекам, якая вельмі любіла свабоду. Яна казала, што я хачу рэалізоўваць сваё пакліканне. Калі не атрымалася яе рэалізаваць у Расійскай імперіі, яна паехала ў Францыю, пазней у Германію. Калі там нічого не атрымалася, паехала ў Швецыю, вывучыла шведскую мову, выкладала на шведскай мове матэматыку. Яна была чалавекам, які сапраўды рабіў цуды вынаходлівасці. Больш інфармацыі пра сям'ю і прафесію. Каб выехаць на навучанне, яна павінна была атрымаць замежны пашпарт. У Расійскай імперіі замежны пашпарт жанчына магла атрымаць толькі са згоды бацькоў альбо са згоды мужа. Павінна быць нейкі мужчынскі подпіс. Яе бацька наадрэз адмовіўся даваць, падпісваць пашпарты замежныя для яе. І тады яна вырашае, што трэба выйсці замуж. Таму што у яе ўжо там была пэўная прапанова, яна не хацела замуж ні ў якім разе выходзіць. І тут сталася такая невыкрутка. Усё, яна з Владзімірам Кавалеўскім, таксама беларускае паходжанне, вучоны геолог. Яна вянчаецца з ім,
ён ёй дае дазвол, яны разам выязджаюць, і вось яна там за мяжой фактычна рэалізуе сябе як матэматыка. Вось такі момант вельмі важны быў у яе жыцці. Галоўныя навуковыя дасягненні. Навуковае дасягненне вось гэта тэарэма знакамітая Кашы Кавалеўскай, тэорыя дыферэнцыйных раўнанняў, за якую яна атрымала прэмію Парыжскай акадэміі навук і прэмію Шведскай акадэміі навук. І яшчэ шэраг тэорыяў вось па механіцы яна рабіла па вярчэнню цвёрдага цела вакол аднаго пункта. Фактычна яна зрабіла 3 важныя матэматычныя адкрыцці і ўвайшла ў гісторыю матэматыкі. Цікавыя факты з біяграфіі. Можна прывесці іх некалькі. У тым ліку такі факт, што яна была чалавекам, які удзельнічаў і ў палітычным жыцці. Так, напрыклад, у 1871 годзе яна удзельнічала ў вызваленні мужа сваёй старэйшай сястры з турмы. Гэта быў французскі камунар, была французская камуна, якая змагалася з версальскім урадам. І вось аднаго такога парыжскага камунара пасадзілі ў турму. І вось гэтыя 2 жанчыны, яны там неяк падкуплялі ахову і вызвалілі вось гэтага мужа Жаклар, які меў такое прозвішча, з вязніцы і ўратавалі фактычна яму жыццё. Вельмі цікавы момант пра яе смерць. То бок яна памерла ў раннім узросце, але яна памерла таму, што яна ратавалася ад оспы. Яна вярталася з Даніі ў Швецыю, і яна даведалася, што вось у тыя мясцовасці, дзе яна павінна прыязджаць, там была эпідэмія вось оспы, якая смяротная хваробы. Яна не захацела туды паехаць, а паехала вакольным шляхам. І высветлілася, што ёсць экіпажы толькі адкрытыя. І ў час гэта падарожжа яна настолькі моцна прастудзілася, што захварэла, і яе адбылося запаленне лёгкіх. І такім чынам яна, ратуючыся ад воспы, яна памерла ад звычайнай прастуды. Пахаваная яна ў Стакгольме, на паўночных могілках, і гэта была такая трагедыя і страта для сусветнай навукі. На сённяшні момант мы можам сказаць, што і прысвечаны шэраг фільмаў, там шэраг карцінаў, і гэты чалавек, канешне, з'яўляецца гонарам як навукі сусветнай, так і гонарам для нашай навукі, бо з нашага паходжання. Софія Кавалеўская – доктар філасофіі і матэматычных навук, а яшчэ магістр прыгожага пісьменства. Эфект ваўчка – яе матэматычны разлік. На ім працуюць усе гіраскопы. У сучасным тэлефоне гэта датчык, які дазваляе аўтаматычна змяняць арыентацыю экрана, перагортваць старонкі і пераключаць трэкі ў плееры. Софія – аўтар аповесці «Нігілістка», драмы «Барацьба за шчасце», сямейнай хроніцы «Успаміны дзяцінства». Яна добра ведала французскую, нямецкую, ангельскую і шведскую мовы. Яе называлі «Мікеланджела размовы» за тое, што на роўных вяла гаворку пра ўсё, што заўгодна. Яна была рознабакова адораным чалавекам. Урок? Дапытлівасць Софіі Кавалеўскай не абмяжоўвалася толькі матэматыкай.